Так, вітаю всех. Мы працягваем Until Dawn праходзіць. Гэта арыгінальная версія 2015 года, і я спадзяюсь, што зараз я яе дапрайду і атрымаю сваю платыну. Вось гэта, вось усё. Я вельмі паспрабую яе зараз дапрайсці, но калі не атрымаць, таму што я тут зацягнула з пачаткам стрыма трошки. Вось. Ну, хз, паглядзім. Так. Пераклад краю эфір. Зараз, калі не ведаеце, скончваецца, вось. Вітаю, Такасевіч, дзякую за інфу. Будзем глядзець, і калі будзе старонка ў стыма, будзе ў стыме. Будзе вельмі цудоўна. Таму што гэта вельмі лёгка ставіць са стыма. Гэта пераклады. О, ну вось. Будуць праходзіць гэты пераклад. Калі што ў гульне зараз тое, што было ў мінулых частках. І мы абралі, каб крыс сам сабе застрэліць. А не дзяўчынку Рэйвен будзе праходзіць, вежна. Ёсць рэмейк. Краю эфір, мне падаецца, няма. А Until Dawn у мяне не набыт рэмейк. І насамрэч у рэмейке горш, на мой погляд, там перазапісалі музыку, там зусім іншая музыка, новая, ну, саундтрэк у гульні. Вось. І мне гэты стары падабаецца больш. Вось. Ну і у рэмейка, напрыклад, і мне падабаецца тут, як у такіх старых класічных хорараў, тут, напрыклад, у арыгінальнай гульне тут зафіксаваная камера, то бок, як у нейкім старым Silent Hill или у Resident Evil, прабачце. Ну і у Silent Hill у 4-м, напрыклад, мяне вось гулялі. Там зафіксаваная камера. То бок яна не за персонажам, а з нейкага ракурса. Ужо зафіксаванага. І мне гэта падабаецца. Вось, больш. У хорарах. Ну, дакладна тут у Until Dawn. Так, мы за Сэм збеглі ад маньяка. Таму мы тут будзем зараз усё даследаваць у яго логаве. План машины смерти. Ага, латексная модель, хаваць галаву, электрычны мотор, пик-блот, пик-интестенс, свининая кроў, свининные унутранасці. Ага. Калі што, я гэтую гульню ўжо праходзіла, і я зараз перапраходжу на платыну. Вітаю, патата. Мы збеглі за Сэм вось у яе палаценцы, мы збеглі ад гэтага, ад маньяку, і зараз мы ў яго логава прабрались і ходзім тут усё у тым жа палаценцы і чытаем яго розныя рэчы. Падказка найдзена. Справаздача псіхіятрычная справаздача. Джошуа Вашынгтон. Апошняя псіхіятрычная эвалюацыя, ну, то бок псіхічны агляд яго апошні. 21 траўня 2014 доктор Эй Хилл. Канфідэнцыяльная інфармацыя. Гісторыя псіхіятрычная. 11 чэрвеня 2006 Джеремі Харрис. Waypoint Surgery. Пасля інцыдэнта ў школе ў 2007 годзе яго перанаправілі ад гэтага врача Джеремі Харриса да іншага, да Олівера Пуркіса. Ужо 26 кастрычніка 2007. Pastoral Wellbeing Center, цэнтр дабрабыту, ну не дабрабыту, а супакоя псіхічнага, Pastoral. Переведзены ён быў оттуда 19 кастрычніка 2009 пасля інцыдэнту ў школе. Потым вось гэтага 23 кастрычніка 2009 новы врач Розі Уильямс, Санта-Бёна медыцынскі цэнтр, пераведзен
9 снежня 2009 пасля таго як ён не пагадзіўся з лікаваннем з планам. 3 лютага 2010 не лютага студзеня 2010 быў пераведзены да Сары Нортон у Кранлі хоспіталь. Яго адтуль перавялі ў 13 годзе, 3 гады пасля, 29 лістапада, пасля таго, як ён дрэнна ўспрыняў новыя лекі. І ў 13 годзе, 19 снежня, ён пачаў лікавацца ў доктара Алана Хіла у Southwestern псіхіятрычнай лікарні. І ў 2014 годзе ён яе пакінуў за патэнцыяльнага рызыку суіцыда. Так што я думаю дамовіцца з Ариком, каб зрабілі Артём, каб зрабілі агучку, краю эфір, калі атрымаецца, то ока, калі не дамовлюсь, ну добра. Ну гэта ж ўсё агучка, гэта і гук звадзіць, гэта цяжка, і актораў знаходзіць. Калі дамовлюсь, то яны, магчыма, будуць збіраць зборы і кастынг, будуць шукаць акцёра агучкі. Мне. Просто я ведаю, што зараз хтосьці, по-моему, не гулец. Карацей, перакладаю зараз Silent Hill 2 ремейк. І, ну, калі магчыма, я лічу, што Silent Hill 2 ремейк гэта больш сучасная гульня. І больш яна... Ну, Silent Hill у всех ведаеш, все ведаюць, што такое Silent Hill. Ну, то бок гэта такое назва, як больш у мейнстрыме, вось, гульні. І калі абіраць агучка краю эфіра або Silent Hill, я б абрала агучку Silent Hill 2 ремейку, вось. Ты хочешь пройти краю эфир с беларусізатарам? Я кансольшыца, у меня няма беларусізатараў. Я бы праходзіла ўжо зараз беларусізатары, якія ёсць, но, на жаль, не можу. Потому что я вось на кансолі гуляю. У меня няма ПК. Ну, у меня ёсць ноутбук. Вось. На яком, на жаль, не пойдзе большасць усяго за стрымам. Гісторыя выпісаных антыдэпрэсантам. Флюксетин 18 чэрвеня 2006 карацей, 2006 по 2010 ён быў на флюксетине. Ну, у яго з'явілись побочныя эфекты, галаўныя болі, ташната, і яны станавіліся ўсё горш і горш, і ён захацеў змяніць лекі. Яго перавялі на дулоксетин. Адначасова з гэтым ён і... вось яго перавялі так на дулоксетин. Но пацыент сказаў, што на яго ніякага эфекту ад іх няма, і яго настрой пагоршыўся вельмі дрэнна, яго стан. Яго перавялі на амітрипцілін у 2013. І яму гэта, магчыма, таксама не спадабалася, таму што ён пачаў сама назначаць сябе лекі. Не лекі, а дозы сам сабе павялічваць пачаў. Яго ў 14-м вось перавялі на пенелзін, дозу 30 мг двойчы ў дзень, і потым з перспектывы павелічэння да 3 разоў у дзень пасля 2 нядзель вось першай дозы. Калі ў яго штосьці гэтага пачнецца, то адразу да
да фізіятэрапеўта пайсці трэба, калі ў яго адзін з гэтых пабочных эфектаў пачнецца. Гіпатэнзія, у вачах мутнасць, як это, як быццам укачванне, бессонніца, рвота, дыярэя, трэмары ў м'язах або пашкоджанне пячонкі, гепатыт. Гэтыя лекі яны вызываюць прывыканне, і таксама ёсць сімптомы іх адмены. Пацеря раўнавесія, бессонніца, кашмары, дрэнны настрой, галюцынацыі, параноя, агрэсія, як это, мова з дрэннымі словамі, атаксія, кататонія, шок. Некаторыя кажуць, што крыаэфір бясплатная версія Silent Hill. Яшчэ ёсць такое, называюць шведскай версіяй Silent Hill, так як крыаэфір зроблена ў Швецыі, і яна папулярная. Так як рабілі незалежны распрацоўшчык Андрэас Роненберг, з камандай іх было 4-5. Не, цудоўная. Калі атрымаецца зрабіць пераклад, я толькі за, каб быў пераклад. Вось. Просто я хвалюю, што не назбіраюць грошы, а на Silent Hill, магчыма, назбіраюць. Вось. Так. Выснова яго лячэння. На пачатку ён прыбыў да нас вельмі разблытаным, брэдзящым, моцныя сімптомы дэпрэсіі, павязаны з смерцю або са знікненнем яго сясцёр. Пад назіранне яго памясцілі ECT, думалі, каб зрабіць ECT, улічваючы яго гісторыю з лекамі, но адмовіліся ад гэтай ідэі, CBT, PT, псіханалізіс і гэтак далей. Не паўплывала на яго. Усё іншае, новыя лекі былі неабходныя. Яго перавялі ў неселектыўную MAOI. З-за таго, што SSRIS і SNRIS у мінулым былі неэфектыўнымі. Бенелзін 60 міліграмаў быў выпісаны спачатку. Вышэй, чым звычайная доза, была неабходная, каб пабачыць, каб сімптомы палепшыць. Пасля 2 тыдзеняў сімптомы пацыента і яго настрой былі палепшаны. Яго выпісалі 16 траўня пасля апошняй кансультацыі, якая была добрая, доктар Алан Хилл. Калі Алтен даробіць беларусізатар Silent Hill 2 ремейк, то, магчыма, ён дамовіцца са студыяй, які знойдзе. Было бы цудоўна. Ocean View Hospital, Ocean View, 16 траўня 2014, Invoice, чек. Вось гэтыя лекі. Заказ. Сколько? Не, гэта ён 11 000 заплаціў за 30 дзён у лекарні. Капец, 30 дзён у лекарні, 11 000 $, амаль 12, 11 850. Лекі $105. Кансультацыя $750 за кансультацыю псіхіятра за одну.
Гэта першая кансультацыя, то бок асэсмент яго. Потым рэв'ю кансультацыі, то бок першая 750, потым кожнае рэв'ю $595 і сумарна гэта $8330. Наступная яго кансультацыя з псіхіятрам. CBT 1 гадзіна 7 разоў. 1 гадзіна гэта $745, а 7 разоў гэта 5215. Усяго за яго вось лекаванне яму выставілі $26250, 24 копейкі цента. Капец якой. У гэтым годзе хочу перакласці Silent Hill 1, Silent Hill 4 пакой, Silent Hill Origins. Было бы цудоўна. Я калісьці сама думала перакладаць першы Silent Hill, но мне лень. Вось. Ну, мне лень дакладна перакладаць, то бок я, магчыма, магла бы там, я не ведаю, тэхнічна ўсё разабраць, вось гэтае ўсё, но сам пераклад мовы я не гуманітарый. Так, тут нічога няма. Так, що у нас тут? Ну там, магчыма, я хвалюю, што там трэба будзе маляваць тэкстуры. Доска памяці. Ніколі не забудзем. Доска з багата з малюнкамі і мемента, то бок рэчамі, каб памятаць Ханну і Беф. Той, хто яе зрабіў, на іх памешан. Вось гэтыя планы машыны смерці. Планы паказваюць, як манекенам як можна выкарыстаць манекен, каб падавалось, што хтосьці быў разрэзан надвое. Но насамрэч той чалавек, якой гэта робіць, ён у бяспекі, ну, якога рэжыць. Падаецца, што гэта тая машына, якая забіла Джоша. У мяне ёсць дызайнер. Гэта цудоўна. Калі дайдуць срокі, мне Альтон казаў, калі я яму казаў, што хочу перакласці, думаю, ён скіне прылады для пераклада, так як серыя гульні зроблена на движке Unreal Engine. Круто. Вось псіхіятрычная справаздача Джоша. Ён вельмі доўга ужывае лекі. Яго апошні тэрапеўт доктор Хилл. Доктор Хилл, штосьці знаёмае. Пробачьте. О, пропустили. Амаль не пропустили. Так. Так. Уведомление. От доктора Хилла 13 студзеня аўторак 9:47 ранку. Вітаю, Джош, гэта Алан. Спадзяюсь, што ты не супраць таго, што я цябе зараз пішу. Гэта вельмі важна. Я атрымаў твой email. Я не думаю, што твой план дапаможа. Я думаю, што тебе трэба спыніць усё, што ты робіш, і прыйсці да мяне. Калі ласка, адкажы на телефон. Я хвалююсь. Оставьте мяне ў пакоі. Ты ўсё яшчэ прыймаеш лекі? Са мной ўсё добра. О, прышпільна, упершыню ў гульні такое, што можна вось так скроліць. Са мной ўсё добра. Гэта вельмі небяспечна спыніць свае... Карацей, вельмі небяспечна спыняць лекі, прыймаць. Джош пасярэдзіне курса. Свяжись с лекарней, каб запісацца, калі ласка. Джош, калі ласка, адкажы. Вось так вось.
Тут нічого. Нічога. Я насамрэч упершыню тут хожу, таму што гэта упершыню, калі я збегла за Сэм ад маньяка. Таму гэтая частка гульні для мяне новая. Вось. Куди я зайшов? Тут штось ёсць? Hello, and thank you all for joining me. Tonight, we're going to conduct a little experiment. Hello, children. No, that's not right. Greetings, pilgrims. Shit. Запись голосовая. Виглядає так, быццам психопат ну, як би трэніраваў сваю рэч, но яго змяненне голаса не працуе, і мы можам пачуць іншы голас, чый бы ён мог бы быць. Так, мне холодно, я зараз за пледом. Ой. А то штось я замерзаю тут. Так. Ну я микрофон не выключала. Навошта выключать микрофон? Не ведаю. Так. Я спадзяюся, што ён не сюды пайшоў. Так. Можна сюди пойти, но спочатку я пойду сюди. І гэта тое месца, дзе Эшлі і Крыс былі атакованы маньякам. Відеокамера на трайпод, як яго забылася. На подстаўке психопат збірае запісы ўсяго, што тут адбываецца. Ну і ўсё запісвае. Боже, хто? Трофей! Вы адчынілі свае вочки. Так. Апранутый у манекен, апранутый у вопратку Сэм, выглядае так, быццам психопат імправізаваў, калі вось ён Сэм, калі Сэм ад яго збегла. Так, у нас вось яшчэ сколькі падказак трэба знайсці. Ну тут мы справілись, тут мы ўсё знайшлі. Ура! Ладно. Mike, what are you doing down there? There's a... Oh my, thank God you found me. It's okay. Okay, you okay? Так, у меня ўсё добра, або не? Шакаваны, таму што у яго няма пальцаў, або нам цікава, як ты тут апынуўся. Давайте мы будем I don't understand. How'd you get here? How'd you find me? There's some fucking maniac up here on the mountain. Yeah, I've noticed. He lives in this, like, web of tunnels. I was down there trying to get out, and then I found this grate, and I saw you. Listen, this guy who you're talking about, he attacked me. He showed me these videos too. And one of them showed Josh being killed. Just ripped apart by this huge fucking saw blade. Jesus Christ. And Mike, I think somehow Josh is involved in all of this. Wait, what? How? I'm really not sure, but there was a message from his doctor, and it mentioned a plan that was like a bad
idea, and now he's dead. What the fuck is going on around here? There's a door here. It won't open. Can you unlock it from your side? Так, почекайте. Тут сюжета, что у нас тут? Тут же что-то есть. Зачинено. Зачинено. Так, это наш заплечник, наскільки я пам'ятаю. Так, зараз трошки кріпово було, тому що... Тому що якби сам хтось там стояв, но це був просто глюк гульні. Правий тригер, вверх. Jeez, you look like hell. Nice to see you too. What are you doing? Well, actually, the towel didn't turn out to be the best outfit for fighting off killer maniacs, you know? Do you mind, Mike? Oh, right. My bad. Okay, done. Let's put this thing to bed. I'm into that. What's that? Is that Crane? No! No, no, no! Get away! Oh, Chris. Oh, Chris. What the fuck? You've heard of blanks before. I mean, really? Тан-тан-тан. Oh, God! Oh, my God, Matt! Matt! Oh, Jesus! Shit! Oh, shit! Вось так вось, містер Робот, усім вінен. А калі вы не ведаеце, то Эмілі тут улетела у шахту. У нас тут Лара Крофт зараз в поїзді. Shit! Shit! Магчыма. Oh, God. You're
goes $600. Better be worth it or look great in that top. All right. Now we're talking. Ну, ёй пашанцавала, што нага не... Што нага працуе. Так, ну тут штосьці арэ. Ой, ой, фу. Гучна. Так. Лифт. Нам треба. Угу. Так, зараз я бачу тут штосьці бляскучае. Дзяўчына, не магу прайсці міма. Фотаздымак шахцёраў, каманда выбухаў, падрыхтоўваем дынаміт для новых шахт. Снежань 1951 паўночна-усходныя шахты. Парашарена адразу па стрэлках не пайшла. Так я ж говорю, я ж і праходзіла гэтую гульню. Я тут, каб гэта... Каб платыну зараз атрымаць. Вось. Угу. Зажигаем лифт. Shit! Okay. How do I get this thing on? Угу. Вось правадок туды наверх ідзе. Угу. Бачым. То бок гэтыя карткі тут адбівалі. Угу. Тут у нас што? Зачынена. Небяспечна. Ты то ўсё памятаеш? Не ўсё, но асноўнае тут так. Памятаю. Так, секунду. По лестнице мы не полезем, мы поедем сюда. Fucking busted elevator's my only way out.
Ліфт один отсюль, як это. Ой. Один шлях отсюль. Тотем смерти. Что бы гэта могло бы быть? Хто бы гэта мог помирать бы? Покладем, залезем. Не залезем. Oh, God. Damn. Телефон. Disgusting. Так. Ну что сказать? Весело у вас тут. О, фотоздимок. Сім'ї. Дороженькі Біллі, хутчэй повертайся додому. Твоя кохана жонка і дочка Агнес і Луїза. XX. Weird. Really weird. Несется. Що тут нічого нема? Ладно, полезли. Ну, чого ж? Якби цим там хтось бігає. Мне вже на початку 20-х століття писали XX. Ну гэта ж адтуль гэта і пайшло, не? Гэта не Эксо, гэта XX. О, бачите, якая Эмілі? З пашкодженим коленом стрибаем до лестницы. Ты поцелую. Магчыма. Лезем, лезем, лезем. Come Ну, on. все. Fuck's sake. Телефон сел. Son of a bitch.
Тут ось ілюмінація є, типа. Oh my god, finally something works. Є, працює. Є, тотем. Ой. Тотем небезпеки. Угу. Там щось є. Гэта не мэт. Shit. Так, дзигар. Згодна. Яна. Окуляри Ханни. Lovely. Danger is my middle fucking name. Это тое месца, куды дзяўчынкі упалі, калі яны тады сарваліся. 18 сакавіка, калі ты сябе наб'еш, Бет. Ну, татуй, я думаю. Ой. That's exactly a year Адзнакі ago. на камянях. Роўна год What does this таму. mean? Што гэта значыць? 02, 10, 02, 14. Мы адсюль прыйшлі? Адсюль прыйшлі? А тут тады што? Тут мы ўсе бачылі. Oh, Jesus.
Бет. Другое, 14. Крыш. Так, а ось тут ось що? Кола водная. Угу. Так, у дверь мы на даденный момент не пойдем. Потому что тут то, что мы бачили у минулый раз. Oh, she was down here. Аня з любовню. Она была тут. І штось яна забирае з сабой, то бок гэтую рэч яна забрала. Это голова. Не ведаю. Это голова. Мгм. Голова Бет. Ну что, поехали? Чекайте. Тыц, тыц. Ну, я думаю, мы ничего не пропустили. Эмілі, паглядзіць на нас. Ну так, асуджваючы, трошки асуджваючы, но нармалёва. Поехали. Уи. Come on, let's go. No. God, please don't come this way. Ой. Упс. Я тут автомат. Будем поджигать? Ладно, не будем. Лайно. Ладно, я не хочу гэта перапроходзіць, но калі што нам, магчыма, трэба будзе перапрайсці, таму што я зараз кутые праябала. Яно, як думаеце, калі я зараз павярнусь, то яно калі мяне захавала? Таму што калі нядаўна, то норм, а калі даўно, то я не хачу ўсю гэту галаву перапраходзіць. Ладно.
Паглядзім, калі што перапройдзем усю главу. Ну, мне ж трэба для гэтага, для платыны. Вось. Поздно. Калі што, будзем перапраходзіць усю главу спачатку. Ну што не? Ба. Ну, прабачце. О! Зараз усё будзе. Come on, let's go. No. God, please don't come this way. Паркур. І гэта пад дажджом яшчэ. Хаваемся. Josh. Усё добре, так і павінна бути. Josh! Josh. Oh, very good. Every one of you, you got my name. And after all you've been through, good. I mean, how does that feel? Right? How does it feel? Do you enjoy feeling terrorized, humiliated? I mean, panicked? All those emotions that my sisters got to feel 1 year ago? Only guess what? They didn't get to laugh it off. No, they're gone. I don't know if you noticed this, Josh, but none of us are laughing. Oh, come. Why the long faces? Come on. It's good to get the heart racing every now and then, right? And race they did. I mean, every one of you just pitter-pat. I hope you appreciated my little phantasmagorical spectacle. I mean, no detail too small, no opportunity missed. It was such a delight to play the puppet master to all of your Pavlovian panic. All that gore, galore, fake bodies. I mean, God, that shit was expensive. And no retakes. Nope. Only double takes. Oh, you should have seen your faces. Hook, line, and sinker for every little stinker. Josh, your fingerprints were all over this. It was obviously you. Oh, really? Really? You're crying out for help, Josh. God, you wanted to get caught, didn't you? Oh, sure. I'm totally just crying out for help. Help me! Oh, help me, help. Come on, it was just for fun. I mean, so you got a little bit of egg on your face, right? Nobody got hurt? What are you talking about, you asshat? Jessica's fucking dead. What? Did you hear me? Jessica is dead. You are gonna fucking pay, you dick! Guys, come on. Seriously, this is crazy, you know? Shut up. Why'd you hit her, man? Huh? Why'd you have to fucking hit her? What are you talking about? You punched Ashley, you piece of shit! I got so mad. You don't hit a girl.
You just don't. Dude, Chris, bro, And I'm not your bro. where are we going? Where are you guys taking me? Locking you up, bro. Чому я не зв'язали його? What? Тому що він маньяк, який за ними полював у гэтым домі увесь гэты час, який весь гэты всі пастки зробив їм. І за тое, што Джесіка... Ну, ён думае, Майкл, што гэта ён Джесіку забраў. І дзесьці яе трымае, або забіў, а то яна упала. Карацей, просто яму забізяпу, або скажем, што ты гэта заслужыў. Вось. А крім цього, є за маньяки? Не ведаю, поглядім. Ладно, давайте спокойно. Ты заслужив insane? гэта. Like really? Do you not understand what you've done? Заробив. I'm a healer, man! I bring people together! Not like you assholes. That's enough. Ну, короче, ён просто звар'яцеў за смерці сясцёр, из-за таго, што вось яны пранканулі Ханну, ён такой, я пранкану вас і зраблю вам гэты жах. Wanna see? Вось You're гэта not ўсё. lying! You're Dude. it's not my fault you suckers can't take a joke. Oh, wait. Did I hurt you? Did you feel a little bit of pain? Right now, I am so Sorry! Stop it! Jesus, dude. Stop! Michael, I'm sorry, man. I can't tell you how sorry I am that something happened to Jessica, but I swear to you, I have no idea what happened to her. Зло або скептычна. Штосьці тут не тое, штосьці тут яшчэ ёсць, або зло, мы просто цябе не верым. Будзем скептыкамі. Something feels really wrong here, man. Are you joking? Зло. I'm just having a Прабач, не паспелі. Ну я б абрала зло. Ладно. I saw Буду what he чекаць. did to her. With my own eyes. This is her blood. Can't we all just get along? Так, скептично злые. Хитрики лепей. Not dicking around. Ну, поглядим. Not how it's supposed to go down. You're just a bunch of bullies. You can't hang out a guy just to try like this, guys. Huh? Not like you got the guts to really do anything about it anyways. Абараняльна ты просто трус або агрэсіўна. Тебе трэба забіць дзяку. Давайте, чакаю вас. Хто што абярэ? Агрэсія. Зараз сек. З маянчэлымі тількі так. Кавард. Ну, і мы ж зараз даведались, мы знайшлі яго медыцынскія дакументы. Ён просто псіхічна хворы і заўсёды ім был з дзяцінства. Ну, са школы, дакладна. І тут просто гэта смерць сясцёр, вось гэта вось усё. Давайте, мінулы быў не агрэсіўны, і зараз агрэсіўны. Really need to shut up, man. Oh. Будзем па чарге, у нас будзе раздваенне I асабістасці. don't mean because I don't have anything to regret. Oh my god. Псіхічна хворыя людзі не людзі. Но насамрэч, Okay, то бок, tie me up now. мы не Okay. ведаем дакладна, It's ён still ли right, забіў right? Джесіку. Right, still. Okay, then tie him up if they're just wiggle Ну, around. ён, I need me a little wiggle room, huh? як What does it сказаць, take to shut you у up? небяспеку Not ўсіх so паставіў. tight, Вось. okay? Not so tight, okay? Get wiggle room now. Those plastic ties, that's where it's at. Inga,
God's name is he talking about? This is hard to watch. You ever see this kind of shit before? Oh, I've never seen him like this. Money back. Everybody's stupid. Stupid. Chris and Ash. Chris is an ass. Ashley's a dum-dum. I'm sorry, what did you say? Well, I said you're a dummy. What is wrong with you? Whoa, Ashley. Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die. Oh, I never imagined in my wildest dreams that you liked me. Stop. You know what that sound is? It's the sound of never kissing Ashley, you pussy! Stop! Yeah, you know, you might as well let Ashley sleep with Mike. I mean, at least he's got some notches in his belt, you know? He'll treat her right! You're fucking pathetic, Christopher! I'm gonna beat his head off. Don't listen to him. Not worth it. Hey, Mike. Mike. What? What happened with Jess, Mike? You know what happened. No, I don't. Вітаю, Льоха. I got a Так, problem, учора Mike. пропустили. I don't Ось. remember killing Jess. Christ. I mean, like, I feel like I would remember killing her, you know? She's so soft. And she's probably got, like, a really tight bod. Shut your fucking mouth! Що робимо? Вибиваємо у Майка зброю з рук, б'ємо Джошу по рожі, або нічого не робимо. Пропала? Да не пропала, я тут. Бла, так. Завжди обставини до психічної схолі, але це не займає відповідальності. Так, ну я лічу, що коли б весь... У нас зараз уже нормалізується психологічна допомога, навіть не у сурових випадках, а просто навіть, туди навіть люди не сходили ось у древний психічний стан. Я лічу, коли б більше людей просто навіть звичайно користались послугами психологів, просто навіть со своїми бытовими психічними проблемами, або там з легкими депресіями. Ось. Что вы все такие хотите, каб я его по рожу ударю? Что это за чат, капец? Карацей, было б лепей для усіх. Тому чтобы до суровых психічных станов бы меньше доходило людей. Ось. Так, Лёха і Патата за тое, каб мы ударили яго па рожы. Хтось яшчэ тут ёсць? Я не ведаю. Хто, мабыць, супраць такога вар'яцкага гэтага выбару. Панядзелак хочацца камусьці па рожы. Зразумела. Дарэчы, мы тут знайшлі ўжо багата падказак. Вось. Джош, не ведаю, мабыць, хтосьці тут не ведае. Джош высветлілася, што ён быў а-ля маньякам, но насамрэч ён нікога не забіваў пакуль, а мабыць і забіваў, мы не ведаем, хто Джесіку забраў. Вось, но на дадзены момент, што гэта проста яго помста за мінулы год, за тое, што вось галоўны герой пранканулі Хану, хаця Сэм яе не пранкавала, і яна таксама тут ахвяра. А што беззбройства зменить не ведаю. Я не ведаю. Ладно, давайте бьем. Як скажете. Son of a bitch! Stop! Stop, dude! Chill out! What the hell are you doing? You were gonna shoot him. I was just messing with the man. Just trying... Я правильно розумію, у нас є манічел, який вбив наших друзів і хотів вбити нас, а ми вимагаємося чи рознести мізки манічелі. Проблема в тому, що так, Джесіку хтось забрав, але ми не ведаємо докладно, ён її забрав Джесіку. І забив ли яе. Ну, то бок яна просто уляцела ўніз з вельмі высокай вышыні, а хто яе гэта мы не ведаем дакладна. Вось. Па-першае, па-другое, год таму яго сясцёр
пранканулі нашыя вось астатнія героі, якія вось зараз тут вось даюць парожы, скажем так. Хаця не, вось Крыс, да, ён таксама не пранкаваў. Крыс просто напіўся і вырубіўся, то бок ён не ведаў пра пранк. Ну, напрыклад, Майкл ведаў, то бок якой зараз са зброяй, ён ведаў пра пранк, і ён пранкануў яго сястру, вось гэтага манічэлу, якому мы зараз далі парожа. Вось, і за гэтага яго сестра знікла, або нават памерла. Ну, мы бачылі, што яны на скалы упалі, вось. Удвох, Ханна і Бет, две сестры вось яго. Вось маньяка, вось якого мы зараз удалі. Give him a taste of his own medicine. Well, what the hell, man? I could have killed him. Relax. І гэта было год таму, яго сестры. Таму ён зараз помсціць за I іх. didn't like doing that. Well, now at Ну, least Майклу. he's quiet. You should go back to the lodge, man. What? Why? I'm gonna watch him until the morning. I don't need you beating him half to death the whole time. That's not fair. I thought I was protecting you. Yeah, well, job well done. Take a vacation. Well, what the hell, man? Go back to the lodge. Now. Dude. І гэта ён сам усё падстроіў. Гэта быў яго, так сказаць, пранк над вось імі ўсімі. Вось, і такім чынам ён змог як быццам сябе удаліць, то бок, каб яго не шукалі, а ён вось быў маньякам, то бок ён аля сам сабе так забіў. Гэта быў манекен. Мы вось знайшлі за Сэм, таму што мы збеглі ад яго, мы патрапілі ў яго логава і знайшлі вось такія вось падказкі, дзе, напрыклад, мы знайшлі планы вось гэтай пілы, дзе таксама быў манекен яго, то бок яго сапраўдная была толькі галава. А ўсё, што ніжэй галавы, гэта быў манекен з унутранасцямі свіні і кров'ю свіні. Вось. Інсцэнаваў сваё забойства. Так. Ну і вось мы знайшлі яго перапіску з псіхатэрапеўтам, яго вось файлы, то, як ён трэніраваўся запісваць усе гэтыя аўдыо маньячныя, то бок дзе ён такой: «Вітаю, даражэнькі, у маім доме забойства», вось гэта ўсё. І вось яго алтар сёстрам, дзе ён: «Ніколі не забуду вас», вось гэта ўсё. Ну і таксама мы знайшлі яго гісторыю медыцынскую. Ён псіхічна хворы чалавек, вось у яго вось са школы яшчэ ён быў на леках на цяжкіх. Вось. На пальцы так ужо не вернеш. Ну так. Ну все, мы яго вырубілі і у сараі залішылі звязаным. Ну, я спадзяюся, што ён там не памрэ ад гэтага, ад перахалоджання. All those emotions that Поглядзім. my sisters got to feel one year ago? Only guess what? They didn't get to laugh it off. No, they're gone. Jessica's fucking dead. What? Did you hear me? Jessica is dead. And you are gonna Fucking pay, you dick! What happened with Jess, Mike? I don't remember killing Jess. Christ. Oh, God. У нас тут ёсць яшчэ адна лінія, дзе Эмілі правалілась проста ў шахты і вось знайшла іншага нейкага чэліка. І там нейкія дрэнныя гукі ў гэтай шахце. О, які вы добрыя. Revelation. 3 гадзіны да світання. Выкарыстай гэта. Oh, shit. Oh, boy. Эмілі з шахты. All right. Yeah. Oh, my God. Fire. All right, let's go. А тут что?
Романтична картка. Біллі Бейтс, команда вибуху. Гей, Біллі, я провела добрий час. Зв'яжися зі мною, коли ти будеш у Келгарі. Лоретта, XXX. Калкари. Так, ну мне туди, а тут туди що? А, нічого. Угу. Тинь. Тотем фортуни. Знайден у шахті Емілі. This is gonna be the way. Ні? Ні? Ні. Наліво. Які хуткі зомбі, як кузнечики, коніки. Snap out of it, Anna. Это заслина кольца. Голым. Ну, у нас нема ніяких колец. Свисти, а залишиться. Свисти. Бачите, як добре, що я собі эту речь залишила. Ефект мотиля. О, у кого флеерган? Все, Емілі використала його, каб оборониться.
И все. Да нет, ну все. Ну все. До повершення спина. Все, хребти того. Вы бачите? Без вежи, сухой. Улетели просто. Crap. What now? Let me in! Let her in quick. Я помираю на все 6. Shut the door! Oh my god, shut the door! Emma, are you all right? I didn't think that I'd make it. You were screaming bloody Are you murder. okay? You look totally wild. There was something. Where's Matt? Come sit down, sit down. Something's out Did you there. guys split up? A monster. It's a Wait. monster. Ми просто такі почекай монстр, або ми хвилюємося за її Ему, у тебе все добре. Короче, щось confused або concerned. Короче, ми законфюзені, або ми хвилюємося за її. Ну, глядячи на те, що ми гуляємо за хлопця, я би обрала confused. Монстр, добре. What are you talking about? I said there's something out Like there. what? Josh, relax, it was Josh. It was all Josh. No. Listen to We me. got him tied up, he can't hurt you. No, it was after me and it wasn't human. Hold on. Знову confused, що здарилось, або хвилюємося за Мета. Де Мет? Де Мет? Що здарилось, або де Мет? Тин. Що здарилось? Добре. Em, can you tell us exactly what happened? I am trying to tell you. We were climbing up the tower and it fell. The whole tower just fell right into the mine. Whoa. What mines? There are these mine shafts all over running under everything. When the tower fell, we ended up down there. I don't understand. The tower fell? How'd it fall? I was walking down there in the mines and it was dark and I found this pile and there was Beth's head. Wait, what? Beth's head, I found it. Oh my god. What the Are you fuck? serious? Yes, I'm serious. I think they fell down there. Oh, Jesus Christ. But the worst part is I don't think that Hannah died, like, from the fall, not right away. Wait, what? What do you mean? I don't know, I feel like she was down there, like, starving to death for weeks. When we were all up here looking for her, and we had no idea. That's horrible. Listen, in the tower there was a radio and I got through to someone, but then that was right when the tower collapsed. Em, you made it. Oh God, yeah, Mike. barely. What about Matt? We're trying to figure that out. Yeah, and then there was this monster that was chasing her. She's all messed up, guys. Emily? Hey, Em? Whoa. Who the fuck can that be? Josh. Jess. It's not Jess. Sorry, man, but who is it? I don't know. We should check it out. I got your back. Good. Включається текст хутка, на екрані тормозя. Ну, это затримка такая. Тады. Так. Патрабаваць дай мне зброю, або такой, я просто прикрою дверь. Я прикрыла. Добре. Прикрыть дверь. I'm gonna open the door. You ready? You ready? А, не, отчиню дверь, ну ладно. Just do it already. Whoever it is probably gone by now. Unless you want me Я to буду take за the gun. дверью. No. I think that's less good. You do the door.
I got the gun. Йолупи. Hold on there. Hold on there, mister. Freeze. Ow, what? All right. Як дітей просто Easy, зайшов. Grandpa. Okay, everybody, just calm down. Все Just move over успокоились. there. Go on, move. Let me say what I came to say. I'm here to tell you what you're up against being back on this mountain. You should never have returned. I don't know why you did after what happened last year. You mean with Hannah and Beth? Yeah, how could you know without being involved? Or responsible. You hold on to your horses. I don't take kindly to you kids coming up here to my mountain. Your mountain. Huh. I'm sure the Washingtons would be very surprised to hear that. Well, the mountain don't belong to me, it's true. But it don't belong to the Washingtons. This mountain belongs to the Wendigo. Вендиго. What's he talking about? What the hell's a Wendigo? Let's hear him out. Not like we have a choice. Now, I'm only gonna tell you this once. It doesn't matter to me if you believe it or not. I got reasons I wanna get it off my chest. See? I told you. He's guilty as shit. Guilty as something. Shut up, Mike. There is a curse that dwells in these mountains. Should any man or woman resort to cannibalism in these woods, the spirit of the Wendigo shall be unleashed. Oh, crap. Проклен. Дух Вендиго. You're gonna need to find somewhere safe. The basement might be okay. Okay, get down there now, all of you, and wait. What? Why? For how long? Until dawn. Guys, I ran off and left Josh when I heard screaming. Where did you leave him? In the shed. Your friend will already be dead. No. Джош No, he can't be. уже We дед. were just with him. A lot can happen Rest in quickly peace. on this mountain. No. I'm not letting anything else happen to him. Anything else? What do you mean? Chris, don't. I hit him. We thought he'd killed Jessica, and so he got me riled up. And I hit him in the head. Chris! Maybe he deserved it. No matter what, we can't just let him die. Then I'll go with you. I don't need your help. You're going alone is suicide. Ось бачите, ми його ударили, і зараз Крис Get down in відчуває the себе basement. Be винним. safe. Don't go outside Такой, again я пойду until за we're ним. back. Мгм. You don't seem to understand the magnitude of the situation. Well, I'm going to get Josh, aren't I? No, I'm going to get Josh. You're going to help me. Do you understand? Yeah, I think so. You need to follow me and do everything I tell you. This is the end. You point towards the thing you want to kill. I know how to use a shotgun, man. No, you don't. What? How do you know? Trust me, I know. Hey! Come back safe. О, шури-мури. See you soon. Или б ён адбіраў пістоль, то застрелілі б адзін аднаго. Магчыма. What's the guy got to know? You just be careful. You follow my lead. Йдем. So, how many times do I have to shoot it with the shotgun before it's dead? Well, you'll be shooting it a long time. You mean this thing won't even kill it? No, it'll slow it down. Well, how do you kill it? They don't like fire. I don't like fire. They fear it. And it can kill them if you have to. Their skin is like, it's like tough armor. Unless you burn it off first. It's gross. Карацей, ён нам зараз распавёў. I mean, are they just crazy?
crazy unpredictable, or Что они боятся только огня, figure out what they're и gonna только do? после того, как их поджечь, уже можно у их стрелять, а так им Like you, пофиг. animal. Or human. Ну, только что, а дальше их просто унеси далеко, а так им пофиг. Well, they only hunt at night. Oh. Why? I didn't ask. І вони полюють тільки вночі. The pro Wendigo tips? Like if I rub garlic all over me, then you'd be able to smell me or something? They'll still smell you. Anything like that. They can't see you if you're standing still. It's like toads. Sight is based on changes of movement in their field of vision. So if I don't move, I'm basically invisible. Yeah. Well, I wouldn't recommend testing it out. Unless you have no other choice. Damn it, what happened? Oh, he's gone. We're too late. Shh, quiet. We gotta go. Right now. We gotta find Josh. He could still be out there. First, the Wendigo. He'll render you immobile. And then he strips the skin off of your entire body, piece by piece. And then he keeps you alive and aware and feasts on your organs, one piece at a time. So the lodge then. Yeah. Let's go now. It might still be near. Идем. Wait! Don't move. Be very quiet. Фух, я не дышала. Не поспел. Даже... God damn! We're right out in the open. Gotta get out of here. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Oh shit. Была б цензура. Нет? Лейна треба було його стріляти, ну ладно. Тому що його там... Гэта... каністра. Это... Нет? Ow! Ah, shit! Бежи! Ash! Ash! Oh, thank God, please, let me in quick! Oh my God. Chris! Oh my god, what happened? We gotta go. That thing was like right Так, behind пью... me. Не Go, пью go, воду. go, go, go. Ой, так, треба було його вистрілити, кап якогось, і зараз не з'їли. А, це Джош, ладно. Я говорила про тіло гэтага. Паляўнічага. Oh my god, guys, thank god! What took you so long? It's not so good up there right now. Understatement of the night. Chris, where's the flamethrower guy? Yeah, He didn't make it? What happened? the thing, it tore him apart. Right in front of me. Oh, God. All right. These all the doors? Yeah. Are you sure? What are you looking for? Another way out. Mike, look, I really don't think that's a good idea. We should stay put right here until dawn. At least we're safe down here. Oh, yeah? All wrapped up like a little present with a bow on top for that thing to tear us apart on Christmas morning? People will come for us in the morning. Ой, я don't тут sound so так sure. за... That is what'll happen, right, Em? Yeah, I mean, right? Well, you can wait. Растянула. I'm leaving. Mike, there's no key for the cable car. Josh, he's gotta have it. Josh? One of his dirty little tricks. Great, great.
If that fucking thing got a hold of Josh, then we're shit out of luck. I don't know, Mike. It's possible. What's possible? It may have taken him down to the mine. What? I saw some horrible stuff down there. I think it's where that thing lives, and... Huh. What? Fuck it. I'm gonna get that key right from that thing's goddamn bedroom, and then I'm gonna get us all the hell out of here. And what is all that? It's, that old guy's bag. Is that a map? That guy was prepared for anything. Not quite. What is this place? Oh my god. Wait, what is that? I was down there. It was horrible. You were? There'd been a cave-in in the 50s, I guess, and these miners got trapped down there. Oh my God. Some of them survived, but like 15 of them didn't make it. There was this reporter, and I think he figured out there'd been some like big cover-up going on. I found these plans. They knew the mine was a death trap, but they let the miners keep working anyway. And I'm not sure what it means, but I found this chair. Dried blood all over the place, like somebody'd been tortured. Michael, I'd like to maybe focus on how we're gonna get the fuck out of here, please. I'm just saying, it's weird how much crazy shit's gone on up here. What's weird is that there's a tunnel leading from the lodge to the sanatorium, see? That's how I got back here. I saw this when I was down there. That's where it lives. Shit. Fuck. You guys know what to do. Yeah. No one leave. Okay? It's not safe out there. I'll be back soon. У нас ніхто не помре. Все. I thought that he was gonna help us. With a flamethrower, dude? Now we don't have a chance. No, guys, it just means we've got to be tough. We've got to do this on our own. I don't know if I can. Гэты журнал, гэта доказы пра Вендыку або запісы пра Вендыка. Гэта істоты сапраўдныя і небяспечныя. Калі вы чытаеце гэта, у вас будуць пытанні, но у мяне няма всех адказаў. Гэта все доказы і гісторыі майго досведу. Так не цікава. Цікава. Бла-бла-бла-бла-бла. Толькі адзінкі людзей у сваім жыцці палявалі на Вендыка. This guy's a little OCD. Я адзін з тых людзей, хто трымае іх пад кантролем. Трэба стрымліваць Вендыка. Вендыка з'яўляюцца ад канібалізму, калі чалавек вельмі раз'юшаны або ён у такім дрэнным стане і так галадае, што ён сыходзіць да таго, каб з'есці плоть людзей, то дух Вендыка у яго усіляецца. Нават самы мацнейшы чалавек не зможа ўстаяць перад ім. І тады ён будзе забіваць без нейкай маралі і тых самых людзей, якія падарожнічаюць побач з ім. Ён будзе есць сырую плоть з іх трупаў. Я бачу, як гэта здарылася багата гадоў таму. Гэтае жаданне плоці, якое не ўталіць. І потым змены пачынаюцца. Іх вочы спачатку становяцца малочна-белымі, і тады удлиняюцца зубы, як клыкі. Сама істота расце і
кожа нацягваецца на косці. Раней у гэтых харах жыла племя Крі. Шаманы расказваюць гісторыю гэтых істот, народжаныя з лёду. Ладно, я не буду ўсё перакладаць. Гэта племя паважала жывёл, якія жывуць на гэтай гарэ. Гара стала свяшчэннай, і жывёлы таксама свяшчэннымі. Племя верыла, што дрэнная удача будзе суправаджаць тых, хто пашкодзіць мясцовым жывёлам. І нават яны палівались не на гары, а ў іншых мясцінах. Палівалі не на гары, а ў іншых мясцінах. У 1893 шахцёры прыбылі ў гэтыя землі. Тут знайшлі сляды радыума. Яны пачалі яго дабычу. І тады племя Кры сказала, што гэта гара заплакала і яе дух быў вызвалены. Вочы Вендзіга змяняюцца. Яны становяцца больш... When they hunt us, they know how to perfectly mimic their prey. Ну, яна тут зразуміравала з-за таго, што яны мутавалі з людзей, яны могуць ідэальна імітаваць сваіх ахвяр. Вендзіга бачыць рух, ён паляўнічы, таксама як і арол. Но ён не можа бачыць тое, што не рухаецца. Калі вы будзеце стаяць поўнасцю без рухаў, тады Вендыга не зможа пабачыць вас. Іх скура вельмі моцная, як браня, панцыр, і яны не адчуваюць болі. Іх нельга рэзаць, іх скуру нельга парэзаць, кулі не прадзаюць яе таксама. Но шатган можа трымаць іх на адлегласці. Так, ну яны вось мімікуюць ахвяр сваіх 100%. Я забіў 6 Вендыга. Ножы і кулі ім не пашкодзяць. Я выкарыстоўваю агнемёт, гэта лепшая зброя. Вагонь зжигае іх скуру і зробіць іх паразлівымі. Но не забівайце іх. Забойства Вендзіга гэта павінна быць апошнім крокам. Смерць вызваляе дух Вендыга ў паветра. Я стрымліваю іх, я выкарыстоўваю пасткі, каб спаймаць іх, і вагонь, каб іх у клеткі завесці. Я выкарыстоўвала пасткі з чалавечымі канечнасцямі, а тых, каму яны больш не патрэбны. Адзін за адным я спаймаў всех пачвар гэтай гары. Мясцовыя шаманы выкарыстоўвалі рытуалы абаронныя ад іх. Я знайшоў артефакты іх і скапаваў татэмы, розныя травы, пёры. Я зрабіў такія ж, як і рабілі яны, пратэставаў, і на гэтай гары яны працуюць. Да іх Вендыга не падходзе. Не 100%, но дастаткова. Но ўнутры будынкаў яны не працуюць. Па легендзе Кры Вендыга з'яўляецца ад укуса іншага Вендыга. Но укусы нічога не робяць, мяне самого укусалі, но я не змяніўся.
адзіны шлях гэта з'есці мяса іншага чалавека, няма іншага. Так, все? Oh no. What? No. What is it? What does it say? Let me see that. Shit. We've got to get to Mike. Like now. Oh, Joshua, you should have listened to me. Because of your choices, people have died. I don't know which is worse, actively triggering events that lead to someone's death, or passively allowing a tragedy to occur. Because you couldn't lift a goddamn finger to help someone else. Remember last year? Huh? How you left your poor sisters to die? You did nothing to help them. Paralyzed by your own self-centered fear, while a real threat was closing in. Now it's all about you, Josh. It's always all about you. Your game has gone terribly wrong. And your friends, like your sisters, have deserted you. You're all alone. Can you feel how cold your loneliness has become? Huh? Now, why did you hurt him? It's yourself that you despise, huh? You've already admitted as much. Яны пашкодзілі мяне, я нікому не шкодзю. О, Джош. Он такой, пец. Так, ладно. Уже близко. Я никому не шкодю. Oh, but of course you did. They were your friends, you misled them, you lied to them, and you put them through a night of genuine horror. Это была просто гульня, мне так шкода. Яны козлы. Ладно, чекаю наступне. Это была гульня, бо мне шкода. Пиздить. Не ведаю. Шкода, добре. Let's hope that it's not too late for atonement. And that your friends, if they still are your friends, can save you from this terrible isolation. Oh my god, guys, thank God! What took you so long? It's not so good up there right now. He's gone. We're too late. Shh! Quiet. Yeah, Wait! Don't move. Holy shit! What are you looking for? Another way out. Mike, there's no key for the cable car. Josh, he's gotta have it. And what is all Ключ that? от It may have фунікулера taken у him down to Джоша, mine. і тому Майкл I пішов. was down there. It was horrible. There'd been a cave-in in the 50s, I guess, Пошел. and these miners got trapped down there. До санаторія. Shit. Fuck. Наважте know what так to не do. пам'ятаю попередніх Okay. не так часто. It's not safe out there. be back soon. Таму што мне падаецца, што гэта гульня спачатку хацела выходзіць, ну распачаўшыкі хацелі вы гэтай главы эпізадычна выпускаць, то бок не адразу ўсю гульню, а кожны месяц-два, ну месяц хутчэй усяго, каб выходзілі эпізодзікі, як там Walking Dead, вось гэта вось усё. Вось. І таму яны тута, мне падаецца.
Як у Quantum Break. Ну, Quantum Break така ж проблема. Мені подається, що яны так само спочатку. Так, а тут що? Тут нічого? Нельга, прости. Пусто, пусто, пусто. І у ходячих также? Так, у ходячих так само. Ну, ходячие выходили раз у там у 3 месяца, у 4. Нек, так. Holy shit. Єй. Huh. Так, там зброя. What happened to the wolves? Мені гэта трэба. Так, а ну гэта мы ўжо знаходзілі. Зачинено. Тут раней быў волк. А дзе раней быў волк? Дзесьці раней быў волк. О. Та там небяспекі. Што можа пайсці не так? Ой, гэта снег скрипучы. Holy hell. Могилки. Саморобленные. Адам Вайт, Эвелин Дэниелс, Чарльз Миллер. Все в 52-м году померли. Так, згодна Шейнавіл. Так, куди мені ісці та де моя зброя? Нейкая. Сюди, що ли? А ось тут нічого нема? Ні, тут ми вже були. Ну, сюди тоді. О. Сюди. I just need a pitchfork and a mob.
Я не отчиню? Ні. Hey, big guy. Happy to see me again, huh? Єй! Hey. I was hoping I'd run into you again. Ми його покормили, тому він з нами буде. Good boy. All right, pal. Уф. You're coming with me. All right. Here's the plan. I happen to see a map of this place, so we're not flying blind. Ну There все, ми should будемо в be a way безпеці. through the psychiatric wing that'll take us right outside the mine. Think you can handle that? Couldn't have said it better myself. Єй. Attaboy. Так, тут нічого нема, так ладно. Мало ли ми тут подсказку пройдем. Не? Ну ладно. Лепей син у мусарні, чим дочка у сауні. Так. Doggy boy, calm down. Ой-ой. Керування. Wish I could move like you, Wolfie. Stuck on this side. Я застрала. Короче, глядите, калі камера змяніла... Лайно, гэта быў мой телефон, прабачце. Карацей, калі камера змяніла накірунак, я шла наперад. Но замест гэтага ён пайшоў улева, і зараз ён застраў. Ён застраў. Я вось іду уніз, улева, наперад, управа. Гульня. Гульня. Выпусти мяне. Мы увогуле нечэсныя. У нас чэснасці 0, просто зеро, капец. Ну... Я ўсё націскаю, усе кнопкі. Ну, прабачце, гэта перазапуск, мы тут бах знайшлі. Капец, управа іду, наперад іду, налева іду, на сябе іду. Я зайшла за дзверы, ён не можа выйсці з яе. Ой, лайно, так. А, не, пачакайце. А магу ли я... Не магу. Не магу. Трэба зачыняць гульню. Ну, мне падаецца, пасля ауфа нас захавала, так што... Так што... Далеко не трэба будзе праходзіць. Не, нас не захавала. Oh my God, guys, А thank скіпа God. тут няма. Скіпа тут What няма. took you so long? It's not so good up there right now.
He's gone. We're too Капець. late. Shh, quiet. Я все yeah, натискаю, he's, скіпаємо. Don't move. What are you looking Ай, for? ну. Another way out. Mike, there's no key for the cable car. Josh, he's gotta have it. And what is all that? It may have taken him down to the mine. I was down there. It was horrible. There'd been a cave-in in the 50s, I guess, and these miners got trapped down there. Shit. Fuck. You guys know what to do, okay? It's not safe out there. I'll be back soon. О, заховала. Ура! Ура. Ідем. Сподіваюсь, не затраснем знов. Вось справа, вось гэта дзвер, у якой я просто персонаж такой. Не пойду я далей. Doggy boy, calm down. Окей, все, let's go. Wish I could move like you, Wolfie. I'm stuck on this side. Alright. Here goes nothing. Так, питання, оно ж заховала, що я знайшла? Так, заховала. Awesome. See that? Do got moves. Don't I, Wolfie? Та-та-та. Ой, справаздача доктора. Пацієнт був прийнят у Blackwoods Medical, у шпіталь Blackwood 5 дзень таму. У гэты час мы пратэставалі, зрабілі розныя тэсты, псіхалагічныя і фізіялагічныя. Результаты былі неверагодныя. Сімптомы. Палор не ведаю, что такое. Диспигментация скуры, суровый дефицит витамина D. Гэта что, белорусы? Пробачьте. Социальная дисфункция, доўгі рэадаптацыйны перыяд пасля траўматычнага здарэння, іррацыянальная міжперсанальная паводзіны, гвалт у дачыненні персонала, 3 попытки нападу, 1 попытка як это кіптюрамі, карацей, пашкраціць, пацарапаць. Сімптомы чакаюцца, но не сімптомы, якіх мы чакаем, но пакуль не бачым. Недахоп ежы, карацей, недахоп элементаў вось гэтых пітательных.
Па іх паказчыкам у іх яны ўвогуле павінны быць памерлымі. То бок у іх там няма чагосьці нават у крыві. Пакуль беларусы будуць жартаваць над сабой, мы застанемся не... Ну, вітамін D дефіцыт, ну гэта ж жыццё. Мы застаемся не расейцамі, так. Frostbite, як і там. Абмараджэнне. Як у звычайныя, карацей, сімптомы абмараджэння. Но няма ў іх ніякіх паслабленняў, ну то бок яны не адчуваюць сябе слабымі або мы назіраем у іх павелічэнне моцы незвычайнае. Адзін пацыент падняў 725 фунтаў весу. Тое, што мы раім далей зрабіць, вельмі моцнае назіранне, неяк іх прывязаць да чагосьці, карацей, іх рух забараніць. Змена з аднаго чалавека, ну, назіральніка на 3, на аднаго пацыента, і назіранне 24 гадзіны ў дзень. Ага. Вось тут іх і прывязалі. Другой ауф, на жаль. Jesus Christ. What the fuck have I got myself into? Не, контроллер, живи. Huh. These doors were built like tanks. How crazy were these inmates? Выпустите нас. Мы хотим есть, мы замерзаем. Мы вам отпомстим. Попить тестовать на нас. Fuck, man. This is truly disgusting. Ой, фу. Не, это сумно. О, я бачу. Я бачу. Угу. Угу. Здимають. М? What the fuck
is going on around here? Ось так ось. Ну, ось мы побачили, як пацыент, якога связалі на ось гэтым крэсле, ператварыўся ў нейкую істоту і стаў атакаваць усіх, уключаючы людзей, якія здымалі гэты фільм. Ну, гэтую стужку. О, офіс доктора. Санаторий Блэквуда. Медицинская справоздача. Пациент номер 9. Прогрессия скелетной хиперостазиса. День 4. Эпидермальная депигментация. Чакаецца. Такія сімптомы мы чакаем пасля таго, як яны былі ў пасткі пад зямлёй. Суровый изгиб рэгіёна грудного, карацей. Посттравматычная, магчыма. Дыстрафія у вокі, карацей, карнела. Гэта як? Ну, карацей, дыстрафія вачэй і затуманенне вачэй. 20 з 160 вастрата зроку. 14.01, дзень 9. Хранічны кіфоз, алапецыя з шнарамі, вельмі экстрэмальная назальная перфорацыя септума, эктодермальная дисплазія, то бок зубы завострылись. День 12. 17.01. Талаген эфлювум, а не элапецыя. Зубы даўжыні ўжо звера. Вастрата зроку 20/22. Эпідэрмальнае ўзмацненне. Стрэйтум корнум плюс штосьці. Плюс одна другая там намалявана. Ось так ось. О, тут штосьці ёсць. А як размовляться? Ну, іншыя людзі стаюць вендаха. Яно толькі мутуе з людзей, яно не гэта. Sorry, I'll do it. Прабач, стары. Не. Я адпусціла, карацей, кнопку, і ён паклаў. Трэба трымаць R2. Той, хто гэта знойдзе. О, яшчэ адзін адшыўка, яшчэ адна. Яны паміраюць звонку, я чую, як яны крычаць і плачуць. Гэта пекла, гэта моя... Гэта тое, што ад мяне застанецца. Наказ... Не наказ. Ну, карацей, пакаранне Бога за мои памылкі. Я не збегну ад свайго лёса. Смерць чакае мяне зараз. Джеферсон Брак.
Лекар, мабуть. Угу. Суицидная нотатка. Так, ну все. Идем далее. Що там? О, зараз буде весело. Так, выпрямляю спину. Так, не, гэта просто полтергейст. Ну, гэта не Вендыга, яны не такие маленькие. Пацук. Ой. Ой. Не промарем, не промарем. Если бы тише эти, Лево. Пить воду зараз. Зачини. Ай. А, у меня мачете было весь этот час. Не рухайся. Ось, бачите, як треба. Come on, you son of a bitch. Where are you? Нап'ю воду. Ладно, я не буду пить воду. Зараз не той момент. Damn it. What the? What? Ні, я зараз вистрілю, то він біжить. А ти зараз тут пастки. Та ну пастки, ти сам до його подійшов. Йо. Ні? One at a time, boys. It's enough of me for all ya. Ні? Я не тиснула. Ні. Не стріляємо, той прибігли. Ну, я думаю, я не так почув, што гэта тут оруть, но все равно. Мне падаецца, што калі будзе пальба, то ён адразу пачуе, такой не прыбегне адсюль. Не, ён лезіць назад. Спокойно. Нет!
просто у апошней миллисекунды. Не будем стрелять. Экономим патроны. Ось. Почему? Знайшов. Ну, давайте постоим тут. Not good. Ось так, ось так. Ладно. Ну, давайте. Ну, як мы уже прочитали, это правильно их забивать, потому что в этих духе вызволились. Ну, ладно. Усё дзеля вас, поважаныя глядачы. Баррикада. Hey, buddy. Come on down. It's all right. Ауфи. Бежи, спасайся, I'll catch you on the flip side, huh? ратуйся отсюда. Не-не-не-не. Ты бачишь, за сколько тут я себе забыла, сколько вот. Не-не-не. Упс. Ну ладно, живем за наступствами. О, и она выжила? Давно не бачились так. Пробачте, о, поглядіть, як яна виглядає. Ну, я хотіла ось поглядіти на її, капець яна. Побачила лайно, поглядіть, яна так нас глядить, така. Все, ніяких больш айфонаў. І вось гэтае ўсё. Якой кадр? Ну, так уж атрымалася, што яе забралі, калі яна была не ў вопраткі. Ну што ёй зрабіць? Вось яна зараз апранулась.
то бок мы ведаем, што яна жыва. Come on, guys, hurry up. We gotta find Mike. Come on. Hey, I'm kind of giving out. Идём, guys. шукаем I Майкла. think maybe you should go on without me. Мы цябе не залішым аднаго, або запытаць у цябе ўсё будзе добра? Або мы такія ўпэўненыя, што мы нікога не залішаем тут. Давайте ваши гэтыя. Ладно, ніхто нічога не адказвае. Хай ідзе лесам. Окей. Oh, God, Chris, are you gonna be okay? Yeah. Што гэта было? Мы залішылі крыса ззаді. Ён памрэ. Ладно. Just go on. I can't keep up with you macho ladies. Oh, God, Chris, just stop it, okay? Listen, just go on ahead, okay? Лайну треба було йому сказати, що ми не... Just gonna take a breather. All right. Ну все, ён тут памрэ адзін. No, Chris, we are not leaving you. We're sticking together. Mike will just have to wait. Во. Подошли, подняли на ноги, такие, все, пошли. Он такой, не. Ой, понарабили там гэтых. Як их там? Клипов. Глядзець не паспяваю. Вось бачыце, пакуль жанчына не падайдзе, не пне, ніхто нікуды не пойдзе. Тотэм. Но ён тут не працуе. Як мы даведаліся, ён працуе толькі на адкрытым паветры. Ой. Тотэм небяспекі. Штосьці не тое з Джошам здарыцца. Упс. Спойлеры. До речі, а що тут був за ефект мотилька? Ось тут ось. Left behind. А, Ешлі залишила криса, ну повернули за ним. Що зорка, що бути феміністки. Ну так ми ж жанчини. Що ти від нас хочеш? Повинен бути інший вход. Проход. Ну, я бачила, но я тут ще поспробую. Ні. Не отрималась. Wait, hey, what about this? I mean, should we try it? Well, it's not like we got a whole lot of choices here. А я мейл-ліст туди. Мейл-ліст? А. Ну, гэта твоя боротьба. This may be the last place I would want to be right now. Поспіху тебе, патата. So who's going first? After you. Ну, блондинку першу, як заўсёды. It's not so bad. You think this is the tunnel to the sanatorium? Of course it is. Where else would it go? Тоннель для санаторія. Chris, I know you're hurt, but you gotta move it, all right?
I'm trying, Ash. Я пакуль не пазабівала ні аднаго мужика. Акрамя таго паляўнічага, ну гэта не я, гэта крыс. Может, я только повернемся за Джошем? Hey, we should close this, right? Huh? I mean, what if something's following us? Yes, fine, close it. But we gotta keep moving. Can you just catch up, please? Yeah. Вось, бачыце, дзяўчынку зачыняць. Вось гэтае вось таскаць. Гэтую 50-кілаграмовую вось гэтую. О май гад. Давайте без гэтага, без too much. А то зараз пачнуць паміраць все. Хутка, і стрым скончыцца. Who's there? Anybody? Jessica! Is it you? Джесіка? Гэта Джесіка? Паглядзім, Джесіка ли гэта або не. This is fucking crazy. Jessica. Ugh! Jessica, is that you? What is it? Oh God. Oh no. Так, пробачься, но тут тотем. Не, гэта сысці. Тут павінен быць тотем. Мы не сойдем, пакуль тотем не знойдзем. Где тотем? Галоўнае выпадкова не націснуць вот сюды. Ну, мне крыпова, но где-то там. О, вось то там все. А цяпер у меня пытанне да вас, гледачы. Будзем ли мы адчыняць гэты там страты? Будзем ли мы адчыняць гэты люк? Як вы думаете? Адчыняць або не? Так? Вы упэўнены? Все тут упэўнены. Ежеси на небесе с Богом. Гэта чатик, гэта не я. А могу ли я сказать не? Ну, вы упэўнены. Потому что я могу сказать не. Что не, Лёха, что не? Хутчэй. Пишем. Не можешь, что не можешь? Не могу сысці або не могу адчыніць. Не, глядзіце, зробім ли мы гэта з крысам?
Як гэта, забярэм ли мы яго жанчыну? Ладно, забярэм, пофіг. Гэта Патата і Лёха, гэта не я. Мы ўсё бачылі, а яны пасмактались з крысам. Упершыню у іх не было стасункаў да гэтага. Усё лічыцца, усё лічыцца. Мы ўсё бачылі, усё тут пад запіс. Oh, great. Oh, shit. Shit, dead end. No, I think I can. I think I can do it. It's like a rock wall. А гэты трое такі, ай, пофіг. Эшлі знікла, пофіг. Are you serious? Вось яны зноў раздзяляюцца. Цяпер яна палезе наверх. Damn. I'm sorry. I'm sorry, I have to get Mike. With you or without you? Just make it back, okay? Давайте хутчэй. Ой! Упс. Добра, што за намі ніхто не гоніцца. Ну, яшчэ раз. Ну, давайте яшчэ. Пастрыбаем. Мы ж на камнях, мы ж вышэй зараз залезлі. I beat you. I fucking beat you. Что? Ничего. Так, мы там направо не, налево не пойдем. Мы пойдем направо. Не, мы пойдем сюда. Тотемчик. Ну, а ты боялась? Шо я боялась? Так. Ой, тотем смерти, Сэм. Угу. О, мы собрали все тотемы смерти. О, до речі, Сэм. Такая с ліхтариком, такая глядзіць на нас. Зноў я ў гэтым лайне. Яна за наше праходжанне стала гораздо больш добрай, менш добрай, напалову менш добрай, чым была раней. Зато яна стала больш смешнай. То бок юмор прокачала. Там быў скрымер, я не побачила. О, так мы бачылі, што ён рабіў гэтае, як мясцовыя племёны рабілі. А, тут все? Тут нельга пройсці. Добра. Вона ж вона такая уже перестраховщица.
Та ні. Зброя, гэта добра. А чаму, прычым тут гледачы? Не-не-не. Со мной бы усе выжылі. Which way? Ну, тут два шляха. Яна ўжо 1500 раз гуляла. Так. Hello? Зато гумор был бы на нуле. Так я и помпую. Мы уже так пропампавали гумор, что... Так, а справа что там был за шлях? Мне вельмі цікава, что там за справа был шлях. Нам не трэба ратаваць Майка, нам трэба хадзіць па гэтым лесе, каб зноў знайсці некую пачвару, каб таксама памярэць. Мы ж толькі што бачылі. То там яшчэ адзін смерць. Во. Нейкі шлях іншы. Куды гэта мы прыйшлі? Што гэта мы тут знайшлі? Во, бачыце, як лёгка адчыняць старыя дзверы. Holy shit! Shit! Терминатор. Угу. Ой, мы там бачили пачвару, давайте адчынім дзверь. Каб яна зараз на нас просто змагла нас атакаваць, так яна там была за кратамі, а зараз не. І зараз яна выйти сможа. Калі раніцай тут будзе. Майка зараз з тобой. Блондинка з трубой. That's it. That's it. Come on, let's go. Раніцай праз пару гадзін тут будзе. Got any marshmallows? І ён яшчэ гэтыя смаколікі пытаецца у нас. Whoa. You all right? Ой, так, давайте абрэз там залішым зараз у дзверы. Alive for a start. У нас была цудоўная железная палка, но мы просто залішым там абрэз. Каму ён патрэбен? Так, 999 ўзровень. Ой, у нас же Мэтт яшчэ жывы там дзесьці. Ну, я ж памерла. Джессика жива. Mike, there's no key for the cable car. Josh, he's gotta have it. He's gone.
We're too late. Shh, quiet. It may have taken him down to the mine. Wait, don't move. I'm gonna get that key right from that thing's goddamn bedroom, and then I'm gonna get us all the hell out of here. That's it. Come on, let's go. Run! Коли вы не видели стрима, не пам'ятаєте, що здарилось, ось вам подсказка. Let's find a way down to where this fucker lives. Repentance. О, година. До свидания. Ну так. Як я зрозумію, тут помруть ще. Та ні, ну, залежить від того, буду ли я слухати вас. Коли хочете, я можу зробити. Або всі померли. So I'm gonna leave you now, Josh. It's time you learn. There's more to be afraid of that can be dreamt up by the unhinged imagination of a self-indulgent, spoiled little brat. You had so many people who cared about you, who were willing to help. But at every turn you choose to push them away, and now you're all alone. Though by the sounds of things, you won't be alone for long. А всех спасла? Ну, я уже проходила, как все выжили, так. А зараз, ну, ви забили Ешлі, то бок Ешлі вже померли. Паляунічий завсёды помирає. О, Джош тут твориться. А зараз, у яго не было гэтых пашкоджанняў на ліку. Ён здаў менш чэсны і менш любопытны. Мы? Вы. У меня все записано. Get away! Get away! Ah! Get away from me! No! You're dead! Sorry. You're dead! Shut up! Глядачі завсёди вільні. Розумієш? That's not ready. You manipulate. You are a coward. There, God. Here. I want to start having a bit of watch. I don't take orders from you. You can't tell me what to do. You can't tell me what to do anymore. Time has run out for Josh. Okay. I trust you. I trust you. I trust you. Нам вірить. You're not real. You're all alone down there. No, not again. All alone. But you're with us now. Family. Get away from me! Get away! Why didn't you save us, Josh? Why did you want us to die? I didn't want you to die. I swear. Куди? Ой. I don't take orders from you. No! Is this what you want? No! No! Why are you doing this? Leave me alone! Why are you doing this? Why didn't you
of us, Josh? Why did you want us to die? I was not prepared for how ugly that thing would be up close. Yeah. So, I noticed something kind of weird about it. What? The Wendigo. It had a scar. So? I've seen it before. What are you talking about? I saw these old pictures of some guys with that scar, and he was transforming into a Wendigo. You're kidding. It was one of the miners who'd been trapped back in the 50s in the cave-in, which means that thing is 80 years old. At least. Spunky for an old-timer. They cleaned the place out. Killed a lot of people. They? Угу. You mean there are more of them? Oh yeah, How many? too many. I think we're Ну close что сказать? to the lair. How can you tell? I don't know, I just feel really terrible all of a sudden. Did I? Солодких снов по I татам. really don't want to go in there. О, тотем. There's Ну no тут other way уже through. концовка, коли что. Ну так, просто попереджую. О, бачите, що нас чекає. Ну без ваших подказок, мабуть, і виживуть все. Не ведаю. Ну идите спать, ладно. Ладно, не все. Эшли уже докладно не выжили, но остатние. Is that what I think it is? Shit. Looks like a grave. Угу. Могилка. Бет. Годинник Бет. Oh God. This is Beth's. This is her watch. What? Это Let me ее see. годинник. Годинник Бет. Look. There was a cross here. So this is where she was buried. But Угу. who dug her up? Ханна її тут поховала і її викопали. Хтось її викопав. Fine. I'm going in. Ой, то впаду, де тут стрептокок, у її колено розодране. I'm not dead yet. Famous last words. Просто тиф. Що там ще є? Все на світі. Reach the deepest part. Well, I didn't say that. I said it was okay. You mean like there weren't any sharks or anything in here? Sharks. Great. Thank you. Я бошку і знайдусь з гэтым ліхтариком на лбу. Магчыма. Shit. This looks like Hannah's writing. Выглядае як почерк Ханы. Дзень першы моя маленькая сестра памерла, падзенне забіла яе. Я бачыла, як колер знікаў з яе ліку. Моя нага зламана, я тут адна з яе целам. Хтосьці хутка мяне знойдзе. Дзень 5. Я ніколі не была так галадна. Адчуваецца, як быццам у маім жываце ўсё круціць. Я забрала шведерс Бет. Мне зараз цяплей стала. Яна ўсё яшчэ клапоціцца аба мне. Дзень 30. Прабач, Бет. У мяне няма выбару, я паміраю. It's the only way I can survive anymore. If someone finds this, I'm sorry. I had to. I had no choice. What does it mean? Прабач, Бет, я паміраю. Гэта адзіны шлях, па якім я магу выжыць. Калі хтосьці гэта знойдзе, мне шкада, я павінна была гэта зрабіць, у мяне не было выбару. Прабач мне, Бет, мне вельмі шкада.
День 33. Мои руки отшиваются нечистыми, мои кептюры выпали, як быццам штосьці іх выдавіла. Но цяпер няма больш холаду, няма больш холаду, няма больш болі. Я становлюсь мацней. Далей нічога не разабраць, но я бачу тут хангар, то бок голад, голад, голад. Ой, прабачце. Ну вось мы знайшлі ўсе падказкі, так? Так, мы ўсё знайшлі. Вітаю, Цёртхэ, ты якраз наконец будзеш падказваць, што абіраць. У нас ужо Эшлі памерла за Патата, за Патата і за Йохі. Ось. It was Hannah. No, that's ridiculous. Michael, it has to be. It's the only thing that makes sense. Beth died in the fall, So what? What does that mean? so Hannah must have buried her. God damn it. God damn it. Hannah was down here. I don't believe any of this. She would have been starving. She would have been desperate. Fuck! We need to find Josh. Right now. Так, треба знайти Джоша. Путенька. Раклёп, поклёп. Нічога не дакажаце. Лезем у зімку, у гэтую суперхалодную ваду. Просто минус 20. Oh, he's getting deeper. Okay. Oh, hey, it's looking up again. We're gonna make it. Oh my God, don't jinx it. Oh, come on. We made it. Нічого нема. Повернуться вниз. Ні, навошта. You see that? Yeah. Bodies. Yeah, a lot of them. Oh my God. Голова Ешлі. I'm gonna be sick. Wait, hold on. I think I saw something. Ой, гэты тут размаўляе сам з сабой. Take orders from you. I'll take orders from you. You can't tell me what to do. You can't Josh? tell me what to do Buddy. anymore. You can't tell me what to do. Oh, okay. I trust you. I trust you. What's the matter with Mike? He's tripping or something. Josh! Mike, Josh! Hey, man. don't hit me, please. Well, you were deep in it, man. Full Чого mental його не jacket. гризли? Josh, Hannah was down here for weeks. Таму a што month. у іх ужо ёсць цела, каб паесць памерлыя, а калі ён будзе жывы, ну то бок пару дзён, ну разумееш, на потом адклалі карацей, каб ён не гніў. Вось яны любяць свежачок. See that over there? That means there's a direct way out. Come on. О, Сэм There's полезе no way Josh is gonna скалолазіць. make it up there. Okay. If you help me up, I can go back to tell the others we're okay. Yeah, good. You bring Josh back the way we came, and we'll all get to the lodge. Ой, разбрадаемся. Чаму б не?
Alright, let's go, you fucked up son of a bitch. Ну, спочатку тут тотем. You didn't have to hit me so much, man. Yeah, I'm sorry about before, man. I thought you killed Jess. Тотем. I was wrong. Тотем. Тотем фортуни. No. Oh! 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 Это і он, тому що він тіла бачить, ну, голову там Ешлі. You to die. І не хочу, тявка, ти померла. No, you're not real! No, you're not! Hannah! Короче, и она за того, что она съела сестру, ну, каннибализм, у яе усилился воздух в вендах, и она стала монстром. И зараз за того, что ён яе пазнаў і назваў яе імя, яна яго зараз не забіла. Ну, за то. О, Мэтт жывы. Упс. За чаго яна такой стала? За таго, што канібалізм, то бок вендыга гэта просто злы дух, якой усіляецца ў тых людзей, якія дрэнна сябе вядуць, то бок якія канібалізмам займаюцца. Гэта было смешна. Я сапраўды прапусіла, таму што я часік чытала. Доўбані просто. Праінфармаваць яе, што мы тут не адні, або запытаць, што здарылася ёй. Всё на вас, дарагія гледачы. Всё на вас. А з мяне пропуск хутае, как бачыце. Кожнаму мужчыне інфу. Добра. There's something been going on tonight. Someone really fucking with us up here. No, What? it's not someone, it's something. Jess, you had a pretty rough night. It's pretty confusing. No, I'm telling you. It's okay. I didn't mean to scare you. No, God. Can you move? Yeah. Come on, Jess. Не, знову повертання полтергейстного ліхтарика. Не. Так, ну тут зачинено.
Єй. Тотем. Тотем страты. О, у нас залишається один тотем, апошній. Я знаю, де він. Но у меня зараз інше питання. До вас. Усіх. Що ми будемо робити з ними? Які вибори ми будемо робити? Выживут ли гэтые персонажи або не? Это ўсё залежыць толькі ад вас, глядачы даражэнькія. У гэтым пячоры, дзе на нас палюе Вендыха. Які рыбык? Хавацца або бегчы. Мэт стаў зусім не смешным і недобрым. Давайте, ён будзе глядзець на вас, калі вы будзеце рабіць гэты выбар. Зноў чат у гульню грае, пакуль стрымер прахалоджваецца. Стрымер пропускае кутые за вас. Ён жыве. Хавацца? Цёртхэ, ты упэўнена? Окей, ободва хавацца. Давайте хавацца. Обережно. Хотя за то, что она нам улупила, мы не павінны былі зараз яе ратаваць, ну ладно. Ідзем далей. Туды, куды пачвара пабегла. Туды мы і пойдзем. Ну гэта ж відавочна. Ну, разом з Джесікай сховатися або кинуть її. Кинуть Джесіку. І сховатися одному. Но я лічу, що ми тут феміністки, ми дівчин не кидаємо. Ну, акрамя того разу, коли ви Ешлі забили, но гэта вы, гэта Патата і Льоха. Ну, давайте спробуем. Не, все, Тёртхэ. Яе тут не было, Лёха уже не любил тут. Рычей. Ховаемся разом, все. Ух, я не дышу. Эшли забили у имя мем. Ну, він що? Jump. Павелічэнне ўзроўня фемінізму. Дзеля павелічэння ўзроўня фемінізму. Добра, добра. Дзесьці тут павінен быць тотэм. Глядзіце ва ўсе вочы, якія ў вас ёсць. Вось ён. І гэты момант ісціны. Атрымаем ли мы платыну? Ноч паляўнічая на тотемы. Е, сімфонія хоррора. Сімфонія жаху. Платиновый трофей. Ей. Ну все, теперь можно их всех забить.
або не забіць. Як вы будзеце лічыць? Усё, як вы захочаце. Дэмакратія. А хто будзе глядзець у запісе на Ютубе, ну, вас не было на Твічы. Прамаментары. Ой, фу, зноў у вадзе. Та ні, у нас демократія, сапраўды. Так. Сапраўдная дэмакратычная перадача адказнасці. Патата ўжо адгроб. Gonna look worse if we stay out here. Come on. Вітаю, Лепус. Чорт, гэта жанчына, гэта Эшлі, і вось яны яе забіла. Лёха і Патата яе забілі. Яе віндыга з'ела. Mouse Raids Lipas 81 А хлопець Z жывы. Laudachemy. Scared face emoji. Вітаю, гэта, дарэчы, канцоўка ўжо. Апошні фінал. Awful way to go. Мы ўжо атрымалі платыну, так што я магу зараз всех забіць. Not good. Не, няма. Гэта арыгінальная версія з PS4 15-го года. Тут няма зараз ніякіх інтэграцый. Наезд Віленскі. Так, вітаю, вітаю всех. Тут чатик ужо одну дзяўчынку забіў, паглядзім, што зараз будзе. Потым рэйдам на іншых пойдзем. Так, тут хвілін 20 залишилось максимум, нават менш. Татаро-монгольская іга, так. І все потым збяруцца або ў Шагрэля, або ў Крывічан. How do you rate our chances of survival? I'm trying not to think about it. Ой, Париж зараз ідзе. А, лайно. Трэба было вас запытаць, прабачце. У нас тут такая кондовая твич-интеграция, я просто спрашиваю вас, глядачоў. Не все шляхи ведут цюрым, так. Гэтая студыя багата такіх гульняў пасля консультант выпускала. Dark Pictures, антологія. Там розныя ёсць. Я паспрабую не заваліць купе. Для гэтага мне трэба будзе не дышаць. Фух, не размаўляць.
Трошки фігачиться із ножами. Газик пройшов. Так, його ідея зараз зламати лампочку. І потім зажечь світ, щоб була іскра. І газ вибухне. Так это ж шахтеры, там их 10 усього. Мы просто половы забили у санатория. Добраніч, так, солодких снов всім. Хто йде спать? О, крис вирятувався. Так, ратуємо Майка або біжимо до свіча і просто вибухаємо Майка і усього. І весь гэтый дом. Давайте. Гэта ўсё ад вас залежыць. Ратуем, бяжым. Так, 1-1. Ну-ка, 50/50. Ратуем. Та ну, Лёха. Вось Майка мы ратуем, а Эшлі мы забіваем. Я бачу, я бачу. Выпісалі з феміністаў. Хтосьці яшчэ? Ладно. А, дарэчы, Лепус гаварыў пра лагер, ён праходзіў, гэта Кворі, гэта не Dark Pictures, но гэта таксама гэтай студыі, адна з апошніх гульней, апошняя нават Кворі. Я сёння добры настрой, у вухах мяне извиніць, гарбатка смачная. Я паспрабую яго выратаваць, но калі я буду... мне не трымаецца, то прабачце. О, мы Эмили выртовы. Так. Мы зараз зноў можам пабегчы да свіча, і тым самым Майк выбухне, або не, або мы можам схавацца. А Медею таксама яны рабілі? Man of Medan яны рабілі. Так, таксама яны. Груповая хранацень. Так, Вендыга. Ну, увесь прышпіл гэтай гульні, што спачатку ты думаеш, што гэта піла, то бок тут толькі забойцы, і ўсё вось гэтае вось ціснуць до конца добра. А потым высвятляецца, што нешта тут сапраўды ёсць паранармальнае. О, боже. Забах. Зноў. Бяжаць або хавацца. Бяжаць або хавацца. Ратуем Майка або не. Усё на вас. Усё на гледачах. Або Чертхейл сказала, што вы ўсё до конца, значыць, мы моцныя. Мы не бяжым, мы стаім да апошняга. Ну ладно. Ох, зноў трэба будзе не дышаць, стаім, добра.
Дарэчы, гэта Ханна, калі што, якая памерла гэтага. А яна зараз нас выратавала. Ура! We have visual. The main structure is completely destroyed. Over. Выжили бы все, калі б кое-хто б не забіў Эшлі. Ну ладно. Let's pick 'em up. Крутые дзяўчынкі на выпадкі не глядзяць. Так, згодна. Толькі адстрыбліваюць ад іх. Ну вось, як Эшлі памерла. The old man, I don't know how to describe him. I mean, You said you thought he was stalking you at first. Did anyone else in your group think that? well, yeah. Is it possible they could have killed him? What? No. No, you don't understand. Don't you understand? If he attacked you, He saved my life. And I watched him die. Ой, сорі. Where's Matt? Is he okay? Are they done looking at him? I'm just a little worried because, I'm his girlfriend. Did he tell you that? I mean, I probably wasn't his favorite person there for a couple minutes, but he knows how devoted I am to him. He knows. He said he knows, right? Ой, мы яе засталі за тым, што яна... And I could have done something. I tried to do something. За то, што яна нам изменіла. Wasn't good enough. І яна такая цяпер мяне любіць. Ён ведае, што я яго люблю. Джесіку вельмі шкада, паглядзіце на яе. Яна ўвогуле нічога не разумее. I don't know. He's out of his fucking mind. He wanted to hurt us. Okay? And I thought he was the one who attacked Jess. Давай спочатку. Ага. I thought we were close. На After жаль, his ні. sister's disappeared, he'd come and talk to me. He said I was the only one who understood him. I thought we had a connection. If you need someone to talk to, I'm fine. sometimes, after a traumatic experience, I said I'm fine. Why did you hit Josh? He was acting like a maniac. Я пойду спать зараз. I had to stop him. I thought you said he was tied up. Yeah, but... Okay, all right. Okay. I know it looks bad. But you don't understand. He was trying to fuck with our heads. Mike, what do you remember? he came for me. He did. Came for you? Where is he? Did he make it? You need to listen to me. I don't care if you believe me or not. Doesn't matter because you will. You need to go down to the mines. What's in the mines, Sam? I've seen what's down there, and I'd give anything to unsee it. Это наша песня. Ой, ну што, дзякую всем, хто глядзеў. Мы атрымалі achievement. Гэта была мэта гэтага стрыма, гэтых стрымоў. Вось. За 3 стрыма мы гэта зрабілі. Вось. Прычым тут маньяк.
Глядзі, тут такая запара. На гэтай гары быў гэты дух Вендыга. І яны захапілі шахцёраў 50 гадоў таму. І вось гэты паляўнічы, ён іх стрымліваў. Тобто ён іх у пасткі поймаў і не забіваў, таму што тады іх духі бы вызваліліся. А так, іх духі былі ў іх вось гэтых целах Вендыга. Ён іх трымаў у санаторыі. Тут вдруг гэтую тэрыторыю набывае кінапрадюсер, і вось яго сын і 2 дачкі устраиваюць гэтую вечарыну год таму на гэтай гары, у якой адну з дзяўчынак, адну з сясцёр пранкуюць вось гэты а-ля сябры, акрамя Сэм і Крыса, ну і яе брата, конечно. То бок яны не пранкуюць, яны там у іншай часткі дома былі весь гэты час. Вось. І яна з-за гэтага, з-за таго, што вось яе знялі, калі яна там была полуголая, вось гэта ўсё, яна бяжыць у лес, яе сестра бяжыць за ёй шукаць яе, і гэта трапляецца на той момант, калі адна з віндых была тады ў лесе і паляўнічы не палівала. Вось. Яны бягуць ад віндыха і падаюць са скалы. Паляўнічы пытаўся выратаваць, но яны не вытрымалі, скарацей, і упалі. Вось. Год таму прайшоў іх ментальна нестабільны брат, якой яшчэ з-за школы прымаў лекі і хадзіў да псіхіатру, поўнасцю памяшаецца на гэтым, што гэта вось гэты пранк яе забіў, а іх цела не знаходзяць, дарэчы. То бок мы не ведаем, яны памерлі, но іх лічаць уже памерлымі. І вось іх брат, якой вельмі іх любіў, у іх была вельмі моцная сям'я, вось гэта ўсё. Ён вырашае адпомсціць цим сябрам і запрашае іх зноў у гэты же дом, на гэтую же гору, і робіць з гэтага ўсяго такую а-ля пілу, дзе адзіным, хто бы памер, быў бы а-ля сам ён, ну гэта сапраўды яго манекен. То бок усё астатняе гэта проста пужалкі, падобныя на пілу, но насамрэч безабітныя. Вось. Ён увогуле Майкла і Джэс адправіў у домік у шале у іншым баку, і там таксама былі пужалкі, но яны не былі гэтыя смяротныя, проста пужалкі. Вось, каб яны напужаліся, ўсё. Ну і ўсё гэта здымалася, і яго мэтай было ўсё гэта зняць і выкласці ў інтэрнэт, каб вось адпомсціць ім. Вось. Усім. Вось. Ну, ўсё пайшло не па плану, калі аказалось, што Ханна выжыла, з'еўшы сваю сястру, і тым самым яна стала сама Вендыга. І гэты паляўнічы гэты год за ёй паляваў. Вось, усё яшчэ яе не спаймаў. Ну і ў гэтым лясу яна і пачынае знаходзіць нашых герояў, знаходзіць спачатку Эмілі і Мэта, там і вежу вежу з імі апракідывае. Вось. Джесіку яна першая знаходзіць і ўтасківае ў свае пячоры яе. З-за таго, што калі мы гулялі за Майка, мы вельмі хутка беглі, яна не паспела яе ўбіць, то бок Джесіка з-за гэтага выжыла. То бок з-за таго, што мы там вельмі быстрыя шляхі абіралі, і я не факапіла кутые. Вось. Ну і гэты прышпіл гэтай гульні, што спачатку ты думаеш, што гэта адно, потым гэта другое, потым гэта а-ля піла з маньякам, і все гэтыя а-ля прывіды ў доме, гэта быў насамрэч усё выстаўлена Джошам, а-ля маньякам, каб іх проста напужаць, таму што яго бацькі, яны кінапрадюсеры, або нават кінарэжысёры, карацей, у кінасферы працуюць, і у іх багата усялякіх вось гэтых для кінаэфектаў. І 3D-праектары, і вось гэтае вось усё. Вось, і ён гэта ўсё выкарыстоўваў. І зрабіў кучу усялякіх фейкавых постараў пра тое, што псіх збег з лекарні 20 гадоў таму і пагражаў сям'і Вашынгтону, якія купілі гэту гору. Ніхто ім не пагражаў. Вось. Неяк так. Вось такое у нас резюме. Ой, дарэчы. Лайно, я не магу паглядзець.
Ой, цікаво, можем ли мы зараз паглядзець, таму што мы зможам з меню паглядзець, таму што так як я сабрала все тотэмы, у нас будзе яшчэ таемны ролик нам даступны з бэксторыі гэтага месца. Так. Дзякую, што глядзіце. Далей у нас, на жаль, або не на жаль, будзе толькі Silksong і Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom. Таму што мне трэба гэта прайсці. Гэта вялікія гульні, як высветлілася, на 50 гадзін, а то і больш, а то і на 100 гадзін. 2. І я іх хацелася праходзіць у адзін час. Ай, гэта не гэта трыстрымаю ўсё, не. Тыя гульні гэта там стрыму 20. На жаль. Лёха, ты не ведаеш смака гэтага жыцця. Вось. Дарэчы, тут будзе сцэна пасля тытраў, таму я жадаю вам дачакацца яе і мне. Я дайду за гарбатай, но мы яе будзем глядзець. Вось. І сцэна пасля тытраў, таемны ролик, мы ўсё паглядзім. Давайте. Васена, Васена. I have a visual on a survivor. One survivor, repeat. Is that? Oh, fuck! Stay back! Stay back! No, no! Stay back! Технічно Джош вижив. Так, статус і collectibles. Тин-тин. Ось, бачите, Джош was alive. Джош вижив і став сам канібалом, з'їв з гэтай трупи, з'їв Ешлі. І сам став вендышкой. Так, о, глядім. Тое, што здарилось у мінулым. Ми зараз можемо поглядіти таємний ролик. Many years ago, my grandfather hunted those possessed by the curse. But there was one Яго дзед сам поляваў на гэтых віндых. The fiercest of all, the Macapichu. It was a terrible thing, and my grandfather could not defeat it. Sometime after, the prospectors came to mine this mountain until a cave-in trapped them in and woke the curse again. And there were dozens of men, no food, no light. And in that blackness, the hunger came. They were consumed by their abominable cravings and driven mad. Murderers, cannibals, eating human flesh. And if you kill this monstrous thing, the spirit is released and swirls the mountain like an evil wind waiting to possess again. You best not kill them, I have tried. You can only trap them, taunt them with fire. And after all these years, after many moons and many hunts, the Macapichu still roamed free,
out of my grasp, beyond my reach. Until one night, a year ago, I was finally able to get him in my sights. But we were not alone in the woods that night. While I was tracking the Macapichu, it was tracking something else. The Macapichu forced your friends over the mountain. There was nothing I could do. I couldn't save your friends, but I could avenge them. I hunted the Wendigo down and I doused it with fire. The Macapichu was dead. То бок дух гэтага Макапікту, вельмі старога Вендыга, усяліўся потым у Ханну, і таму яна была такая моцная. Ну што, все, я іду спаць, піць гарбатку і спаць. Зноў дзякуй вялікі за рэйд, Лепус. Калі хто... Ой, лайно, я забыла зрабіць шатаут. Ой... Ну, вось. Неяк так, хоць лепей позна, чым ніколі. Вось. Все, дзякуй всем за прагляд. Будзем намагацца стрыміць штосьці іншае. Но паглядзім. Все, давайте. Добраніч всем.